Кампазіцыі з'явіліся дзякуючы кампаніі А1 і праекту «Веліш роднай мовы». Кожны арт-аб'ект для кожнага з рэгіёнаў асаблівы, выкананы ў сваіх колерах. Мова Брэста зялёнага, сіняга, бэзавага, чырвонага і чорнага. Праект рыхтавалі паводле даследаванняў мастака, паэта і дызайнера Міхаіла Анемпадыстава «Колер Беларусі». Грунтуецца на рэканструкцыях этнографа Міхаіла Раманюка і ў адпаведнасці з яскравай палітрай твораў народнага майстра з вёскі Стойлы Пружанскага района Мікалая Тарасюка. Аўтар скульптуры Павел Вайніцкі. Галоўнай адметнасцю гэтых скульптур з'яўляюцца менавіта колеры. Для кожнага з рэгіёнаў яны падбіраліся адмыслова, каб паказаць праз іх культурныя традыцыі і прыродныя адметнасці кожнай мясцовасці. І гэта не адзіны падарунак ад кампаніі. Мова – праект тэхналагічны. Як камунікацыйнай кампаніі нам вельмі важна падкрэсліць і тое, што гэта яшчэ і важны сродак камунікацыі паміж людзьмі. Таму каля інсталяцыі можна будзе не толькі прысесці і сфатаграфавацца, але і падключыцца да бясплатнай сеткі Wi-Fi ад А1.